Вітаю! Мяне клічуць Аня Ткаченка. Я бухгалтар і спецыяліст па падатках. Любоў да парадку ў фінансах я натуральна перанесла і ў сваё прыватнае жыццё. Для мяне планаванне бюджэту гэта не пра абмежаванне, а пра ўзважаныя рашэнні і ўнутраны спакой. У пошуках ідэальна для сябе сістэмы я паспрабавала некалькі падыходаў, пакуль не знайшла той, які сапраўды працуе. Сёння я раскажу пра 4 папулярныя сістэмы кіравання грашыма. Магчыма, адна з іх і стане вашым ключом да фінансавай свабоды. Першая. Класічная сістэма або метад канвертаў. Першы метад максімальна просты і візуальны. Гэта знакамітыя канверты. Для кожнай катэгорыі выдаткаў – ежа, адзенне, камунальныя паслугі, адпачынак – вы заводзіце асобны канверт. Увесь месячны даход размяркоўваецца паміж імі. Калі грошы ў канверце забавы скончыліся, усё, у гэтым месяцы больш ніякіх рэстаранаў ці кіно. Метад просты і празрысты, ідэальна падыходзіць для пачаткоўцаў. Вы бачыце кожную капейку і вучыцеся пазбягаць імпульсіўных пакупак. Я сама карысталася гэтым метадам даволі доўга. Нават набыла спецыяльны арганайзер. Кампактны, зручны, з кішэнькамі для карт, нататак і ручкі. У камплекце нават былі каляровыя налепкі, што аказалася вельмі практычна. Але з часам я адмовілася ад гэтага падыходу. Нават пры дбайных запісах даводзілася пастаянна пералічваць наяўныя. Безнаяўныя грошы на картках размяркоўваць было нязручна. Аўтаматызаваць сістэму немагчыма. Даводзілася часта наведваць банкамат. А галоўны недахоп – зберажэнні ў канвертах губляюць вартасць на інфляцыі. Больш сучасная версія канвертаў – гэта раздзяленне сродкаў на розныя ашчадныя рахункі ў банкаўскім дадатку. Але і тут ёсць істотны мінус. Звычайна паўторны вывад грошай з ашчаднага рахунку абкладаецца камісіяй банку. Дарэчы, калі вы ведаеце банкі з лаяльнымі умовамі для такіх скарбонак, падзяліцеся, калі ласка, ў каментарах. Другі метад – рэверсіўнае планаванне. Гэтая стратэгія – люстраны адбітак звыклага падыходу да фінансаў, у прыватнасці да зберажэнняў. Сутнасць такая. Замест таго, каб адкладаць грошы, што застаюцца ў канцы месяца, вы адразу пасля атрымання зарплаты пералічваеце фіксаваную суму на зберажэнні. Гэта ваш першы рахунак. Далей ідуць абавязковыя плацяжы. Камуналка, страхоўкі, пазыкі, а ўсё, што засталося, можна марнаваць як заўгодна. Рэверсіўнае планаванне – метад для лянівых, і ў гэтым яго сіла. Не трэба запісваць кожны квіток на тралейбус, а можна засяродзіцца на вялікіх фінансавых мэтах, падушцы бяспекі і важкіх пакупках. Аднак гэтая сістэма не падыходзіць тым, у каго ёсць крэдыты з высокімі працэнтамі. Кошт абслугоўвання даўгоў звычайна значна перавышае даходнасць зберажэнняў. Акрамя таго, існуе рызыка недаацаніць неабходныя выдаткі і застацца без сродкаў на важныя патрэбы. На маю думку, рэверсіўнае планаванне можа толькі працаваць як частка іншых стратэгій, напрыклад, метаду канвертаў або сістэмы 50/30/20, пра якую я раскажу далей. Ітак, трэцяя – сістэма 50/30/20, якая ўяўляе сабой адзін з самых збалансаваных метадаў. Расклад наступны. Даход дзеліцца на 3 часткі. 50% – палова на базавыя патрэбы, жыллё, прадукты здароўя. 30% на вашыя жаданні – хобі, кавярні, падпіскі і гэтак далей. 20% на будучыню, інвестыцыі і падушку бяспекі. Але трэба памятаць, што пры высокіх выдатках на жыццё, напрыклад, дарагой арэндзе, 50% можа быць недастаткова для патрэб. Акрамя таго, сістэма патрабуе яснага разумення розніцы паміж трэба і хачу. Падрабязней пра гэты метад я распавядала ў адным са сваіх папярэдніх відэа. Там жа вы знойдзеце і спасылку на табліцу ў Google Sheets для запісу і планавання бюджэту па гэтай сістэме. Лінк я пакіну ў апісанні. Чацвёрты метад – какэйбо. Апошні метад вельмі цікавы і незвычайны. Какэйбо – гэта японскае мастацтва ашчаджэння грошай, заснаванае на усвядомленасці. Вы вядзёце папяровы журнал, дзе размяркоўваеце ўсе выдаткі на 4 блокі.
Першыя два такія, як у папярэдняй сістэме, а менавіта агульныя патрэбы і жаданні. Трэці блок гэта культура, то бок кнігі, музеі, адукацыя, а чацвёрты дадатковыя ці нечаканыя альбо нерэгулярныя выдаткі. У пачатку месяца вы ставіце мэты, а ў канцы аналізуеце вынікі, задаючы сабе пытанне, што я магу палепшыць у наступным месяцы. Какейба выхоўвае уважлівае стаўленне да грошай, дапамагае пазбавіцца ад шкодных фінансавых звычак і, што мне асабліва падабаецца, надае асобае месца самаразвіццю і якасці жыцця. Аднак гэтая сістэма патрабуе шмат часу і дысцыпліны. Яна можа падацца занадта павольнай і манатоннай для тых, хто не любіць папяровую працу. Асабіста я аддаю перавагу сістэме 50/30/20. Для мяне гэта залатая сярэдзіна, простая, гнуткая і зразумелая. Какейба годная і цікавая стратэгія, але пакуль яна мне не падышла. Мне не хапала часу на запісы ад рукі і глыбокі аналіз. Але для творчых людзей, які любяць працу з паперай, гэта можа стаць сапраўдным адкрыццём. Памятайце, не існуе адзінай правільнай сістэмы для ўсіх. Калі вы вырашылі ўзяць грошы пад кантроль, паспрабуйце розныя падыходы. Толькі праз практыку вы знойдзеце тую стратэгію, якая будзе працаваць менавіта на вас і дасць адчуванне фінансавай упэўненасці. А на пачатку выбірайце тое, што найменш вас напружвае. Планаванне бюджэту – гэта як карта падарожжа. Можна ісці навобмацак, спадзеючыся на поспех, а можна загадзя пракласці маршрут, каб дакладна ведаць, дзе спыніцца на адпачынак і колькі рэсурсаў вам спатрэбіцца для вялікай мары. Поспехаў вам і да сустрэчы!